Припинок. Щебрен. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Садовницкое товариство Журавинка. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 259. припинок. Садовницкое товариство Журавинка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Садовницкое товариство Соутрансаута. Припинок. Садовницкое товариство Соутрансаута. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Садовницкое товариство Рачник. Припинок. Садовницкое товариство Рачник. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Садовницкое товариство Сувенир. Припинок. Садовницкое товариство Сувенир. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Областная больница. Припинок. Областная больница. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Усходні мікрараён. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Усходні мікрараён. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Тэхнічны універсітэт. Припинок. Тэхнічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Цэнтр маладзёжнай творчасці. Припинок. Цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Мопра. Припинок. Мопра. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Аўтавакзал. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Аўтавакзал. Канцавы прыпынак.